А цяпер усё, што вы хацелі ведаць пра сектаральныя санкцыі еўразвязу, якія прынялі напярэдадні, да якія распачалі сваё дзеянне ад сёння. Ці не зусім ад сёння? Запытаем вядомага эканаміста Яраслава Рамунчука. Вітаю вас, спадар Яраславе. Вітанне, добрага вечара. Сапраўды журналісты заўважылі цікавую акалічнасць, што аказваецца, што ўсе кантракты, заключаныя да 24 чэрвеня, будуць дзеяць да канца года. А калійная галіна, дык увогуле, магчыма, і не пацерпіць бліжэйшыя гады, бо там кантракты падпісваюцца адразу на некалькі гадоў. Ці так гэта? Ведаеце, я быў скептыкам, калі мне казалі пра сектаральныя санкцыі, не веру, што гэта адбудзецца. Ну вось калі гэта адбылося, думаю, ведаеце, трэба прызнаць памылку. І вось еўрапейскі звяз упершыню казаў не пра рэалпалітык, не пра бізнес, не паліткарэктнасць, а вось так, ведаеце, адразу перайшоў Лукашенка ўсе чырвоныя рысы, і вось еўразвяз у рэшце рэшт адказаў адэкватна. І што аказалася, і ведаеце, гэта такое расчараванне, што я сёння сяжу і думаю, а што гэта было? Навошта гэта было назваць сектаральнымі санкцыямі? Таму што, ведаеце, нафтапрадукты нельга, але паліва, там і дызель можна. Калійнае ўгнаенне нельга, але калі гэта іншы код, то можна, а калі заключаны дамовы на год, на два, тады таксама можна. Што гэта за дзіркі такія, што гэта за рашато такое, чаму такі падыход? І гэта шмат, як кажуць, гара радзіла мыш. Так, маральнае суджанне, так, захвочванне таго, каб Лукашенко выканаў патрабаванні пра пратэсных сілаў, але зноў чакаць, што гэтыя санкцыі прымусяць Лукашенка быццам ісці на выкананне тых патрабаванняў, я б не стаў. Калі б яны рэальна былі сектаральнымі, тады гэта можна было параўнаць з тым, што беларуская эканоміка магла бы згубіць больш за 10% ВУПу. А ў гэтым стане, ведаеце, я нават не памылюся, калі скажу, што па ітогах гэтага года Лукашенко скажа: ну вось бачыце, 4-й пакет санкцыяў быў, а экспорт Украіны еўразвязу вырас амаль на 70%. Такая вось парадаксальная сітуацыя пасля так званых сектаральных санкцыяў. Разам з тым вы заўважылі, што там не ўзгадваецца бензін і дызпаліва, а вось эканаміст Леў Львоўскі заўважыў, што там прысутнічае код 2710, і па гэтым кодзе Беларусь наэкспартавала ў 2019 годзе ажно на 5 мільярдаў 200 мільёнаў долараў, і што гэта акурат датычыць вось гэтых нафтапрадуктаў. Ведаеце, вось калі мы кажам пра Беларусь і беларускі экспартны патэнцыял, нагадаю, што ў 2009-2011 годах у нас былі распушчальнікі-разбаўляльнікі, якія былі той схемай, якая выкарыстоўвалася для таго, каб не плаціць падаткі пошліны ў расійскі бюджэт, і гэта добра спрацавала. Калі еўрапейскі звяз думае, што праз гэтыя коды нешта можна абрынуць, застапаваць, не пусціць, ён вельмі памыляецца, недаацэньвае той вопыт, які маюць беларускія, расійскія міжнародныя кантрабандысты. Так што гэта зноў нам казалі адно, тым людзям, якія думалі, што вось гэтыя санкцыі прымусяць Лукашенка да таго, каб і выпусціць палітвязняў, і сесть за стол перамоваў. А па факту рэалпалітык зноў аказаўся вышэй за ўсё, і вось тыя людзі, якія маюць камерцыйныя сувязі з Беларусю, яны пераканалі юрыстаў еўразвязу менавіта так сфармаваць так званыя сектаральныя санкцыі. Вы кажаце, што напрыканцы года Лукашенка, магчыма, нават заявіць пра тое, што экспарт у еўрапейскі звяз вырасце па выніках году. Аднак як увогуле санкцыі, якія былі ўведзены, да прыкладу, у адносінах да Менскага аўтамабільнага заводу альбо Белазу, адаб'ецца на саміх працаўнікоў? Ці гэта паўплывае нейкім чынам на заработную плату іхную? Як вы лічыце? Безумоўна, калі, напрыклад, так МАЗ прадае не многа, але прадае нешта ў краіны еўразвязу, прадае таксама ў Украіну, не ведаю, ці Украіна далучыцца да гэтых санкцыяў. Вось і тут так будзе дзірка, будзе выключэнне беларускіх вытворцаў з еўрапейскага рынку, і зноў гэта, калі мы на мэтай санкцыяў так званых сектаральных з'яўляецца правы чалавека і вось звальненне палітвязняў, а мы тут кажам пра нейкія там заробкі МАЗу, Белазу і іншых прамысловых прадпрыемстваў, скажуць, добра, там Расія нам дасць 3-5 мільярды даляраў, надрукуем грошы, возьмем у Китая таксама нейкія там у арабаў і перацерпім.
справа ў тым, што сёння месседж, які пашле Лукашенко сваёй сілавой структуры, глядзіце, мы ваюем, мы кажам адкварта пра вайну, і вось еўрапейцы вось менавіта толькі так нам адказалі. Так што наша правда на нашай старане, а ўсе барацьбіты, усе змагары, як кажа Лукашенко, пойдуць альбо пад плінтус, альбо будуць закатаны в асфальт. І для Лукашенко гэта будзе год-два для таго, каб скончыць гэту брудную справу. Спадар Ярославе, а якую роль будзе адыгрываць Расія? Ці будуць расійскія нафтавыя кампаніі ўвязваюцца ў эту гульню? Бо і так вядома ўжо пра тое, што пастаўкі на нафтан знізіліся, і ці тут пацерпіць нейкім чынам Расія ад гэтых еўрапейскіх санкцыяў, уведзеных супраць Лукашэнкі і рэжыму? Калі ў 2014 годзе былі санкцыі супраць Расіі ў Яразвязу, і таксама Расія ўвяла санкцыі і казалі, ну вось, Расія таксама будзе адказваць, і гэта прымусіць да нечага Расію. Ведаеце, Расія мае магутныя магчымасці кантрабанды з усяго свету, і таксама еўрапейскія вытворцы ўдзельнічалі ў гэтым, і беларускія таксама памагалі ім. Так што, ведаеце, калі няма вось такога ізаляцыйных санкцыяў, якія было свайго часу супраць Паўднёвай Афрыкі з апартаідваю, калі, напрыклад, Іран санкцыі нафтапрадукты вельмі балючыя, і то ён кантрабанда гандляваў з танкераў нафтай сваёй, Ірак таксама гэта было, то ў Беларусі, Расіі, калі шмат партнераў і шмат вось такіх легальных спробаў уводзіць, экспартировать менавіта нафтапрадукты, то я не бачу тут будуць нейкія стрэлы, так, напрыклад, кантрабанда папіросаў, напрыклад, альбо тавараў у Расію, там ловяць кожную там 100-ю фуру. Ну так, гэта так паказаць, што гэта працуе, але буйныя гульцы, вось гэты буйны бізнес, ён дамовіцца і з сілавікамі, і, на жаль, наступствам менавіта вось такога рэжыму санкцыяў будзе крыміналізацыя дзяржаўных органаў кіравання, таксама крыміналізацыя бізнесу, тому што гэта будзе такая ўжо дзяржаўна-прыватнае партнерства для таго, каб пераадольваць санкцыі і прадаваць гэтыя тавары ў Еўропу і ў іншыя краіны свету. Спадар Ярославе, калі вельмі коротка, калі ўсё ж такі гэтыя санкцыі ніякім чынам не закранаюць інтарэсаў беларускай эканомікі, чаму ўсё ж такі чыноўнікі дзяржаўныя і сам Александр Лукашенко пішыць, верашыць з усіх вуглоў, што мы пакажам Еўропе, што так з намі нельга, і пусцім нелегальных мігрантаў, і адкажам сіметрычна. Чаму такія вось заявы гучныя? Не, ён пішчы, не, безумоўна, санкцыі будуць адаб'юцца. Нават сам Міністэрства эканомікі кажа пра 3%. Але мы казалі пра тое, што калі гэта сектаральныя санкцыі былі бы, то уплыў гэтых санкцыяў быў бы радыкальна іншы. 3% ён яшчэ перажыве, а вось тая істэрыка, тыя там генеральскія пагоны трэба адзець, ваеннае становішча, гэта для таго пакантраляваць сваю номенклатуру, сваіх сілавікоў. Ён кажа, супраць нас вайна, ён перабольшвае магчымасці еўразвязу і жорсткасць санкцыяў для таго, каб сказаць, ведаеце, мы такія моцныя, што мы гэта пераадольваем. Менавіта таму трэба, вось як кажуць, НАТО на нас нападзе, таму трэба вось бараніцца. І мы 25 гадоў бараніліся супраць НАТО, і наша перамога ў тым, што НАТО нас не напала. А тое, што НАТО нават не збіралася, аб гэтым ніхто не будзе казаць. Так і тут з санкцыямі. Мы, еўрапейскі звяз на нас напаў на Расію, таму да Расіі давай грошы, людзі падкароўцеся мяне, таму што я адзіны чалавек, які ратуе незалежнасць. Напаў рублём. Гэтага вось гучаць гэтыя словы. Ну, атрымоўваецца, што ўсё ж такі пра вайну эканамічную першую чаргу вядзецца гаворка з вуснаў Александра Лукашэнкі. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Ярослав Романчук, вядомы эканаміст, быў з намі на відэасувязі.